Добрый вечер. Сёння зноў трошки са спазненнем, зноў праца. Добрый вечер. Чым займаемся? Займаемся мы стыксам. Наш гоблін, яго нейкім чынам атрымалася разлаваць літаральна кожнага, усе расы. Ён разлаваў большую частку сусвета тым, што у яго ёсць такая штука, як клоны. Калі быць дакладным, у яго гоблінаў, якіх ён з-за яго было настворана яшчэ ў папярэдняй частцы, яны ператварыліся ў такую навальніцу цэлую гоблінскую, якая знаходзіцца ва ўсім сусвеце. Увесь сусвет запалонены ўжо гоблінамі, якія нападаюць на гарады і з'яўляюцца проста як чумой такой. Яны так і называюць зялёная чума. Пры гэтым адзінае хто яго не чаплялі, гэта цёмныя эльфы, таму што яны сядзелі сабе спакойненька і вырошчвалі сваю гіганцкую каралеву там з крышталікамі сваім кварцам магічным. Ён літаральна разлаваў, ён прыйшоў да іх, да цёмных эльфаў, каб даведацца, што ж яны там такое вырашылі размаўляць з іншымі расамі. З іншымі расамі яны знайшлі спосаб, як перамагчы зялёную гэтую чуму. А стыкс вазьмі і забей, акрамя таго, што яго і так ужо паўсюль, гобліна ўжо ўсе ненавідзяць. Так яшчэ ён забіў каралеву гэтых цёмных эльфаў, і атрымліваецца такая справа, што зараз цёмныя эльфы пакладуць усё сваё жыццё, каб знайсці нас і забіць. Яшчэ яны ведаюць пра тое, што мы асабісты гоблін, незвычайны, гоблін, які размаўляе. Мы зараз на тэрыторыі цёмных эльфаў, мы спрабуем збегчы ад іх. Мы прыкінуліся звычайным гоблінам, каб трапіць у іх турму, бо гэта быў адзіны шанец наш быць незаўважным, каб нашы сляды не заўважылі. Вось. На жаль, мапы ў мяне няма. Вітаю, Аргана. Такім чынам, мы спрабуем зараз выбрацца. Мы выбраліся з турмы, выбіраемся з турмы, мы ў працэсе зараз гэтага. Мне падаецца, я рыштунак свой не забраў. Я не забраў свой рыштунак, слухайце, я дакладна памятаю, гэта была праблема. Так, а дзе... Просто калі я скончыў узровень, я так каля выхада, недалёка, 49 метраў да яго. Просто я забраў усю тую частку, дзе я толькі далей ад свайго рыштунка апынуўся. Так, давайте паспрабуем выбрацца кудысьці. І зараз узгадаю, дзе мы ўвогуле, бо я мапы, на жаль, няма. І мяне напужала кабзда, гэта моя сяброўка. Яна просто апранута як эльф цёмны. Усё цудоўна, калі мы адчынім дзверы гэтыя, мост апусцім. Гэта ж ён апусціцца зараз, так? Што адбылося зараз? Што я зрабіў? Стыкс апранутыя гоблін. Ідэальная маскіроўка. Толькі трэба вяртаць наш рыштунак. Мы без рыштунку, у нас кінжал наш знікне. Я просто не жадаю, можа апынуцца так, што пад канец гульні будзем праходзіць вось так. Я гэтага не вельмі жадаю. Мост. Так, вось гэты мост і ёсць. Я жадаў яго апусціць. Я думаю, я гэта і зрабіў. Але ж не. Нам трэба за яго, бо мы прабраліся нейкім чынам. Я не думаў, што гэта магчыма ў гульні. Мы прабраліся за мост, які павінны былі адчыніць з таго боку, прызваўшы больш стражы. Мы же ўзялі, пракраліся, прабраліся і апынуліся па іншы бок, толькі без рыштунка. Так, ці ёсць, а выхада няма. Яго ўжо не зачапіць. Можа яшчэ адзін такі ёсць дзесьці? Можа з іншага боку? Давайте осторожненько. Оп. Есть тут некие двери. Нечто редкое. Оп. А давайте, видите, что давайте сойдем просто. Литерально вот зараз просто забьем и сойдем. Поглядим, что будет. Я заховаюсь перед этим. Вот оно. А, нет, это не то. Это тревога. Ок. Там унізе можна пройсці. Давайте зараз асабістае захаванне. Спецыяльна. Максімальная колькасць захаванняў. Давайте знайдзем з майго папярэдняга праходжання
А, пачакайце-ка, гэта ўсё, што можна? Добра. Удаляем гэта. Дзверы коронара таксама выдаляем. Нешта зусім маленькая колькасць захаванняў магчыма. Заўтра пентымент. А ці ўпэўнена ты? Вітаю, вулчара. Можа, нехта ўкіне 100 000 на My Little Pony. На працяг. На праходжанне на платыну для My Little Pony. Вітаю, Альянс, вітаю. Do you know if they found the killer of Lakima? Our late lamented a cockroach. А-а-а. Я сама тень. Я сама тень. Ау. Упс. Did you stream that? I want a percentage on your best Я просто звалился. death compilation. Так, добра. Оп. Блин, что ты глазастый такі? В іншым пакоі быў. Давайте уже забивайте. Dead again? Is that your controller in your pocket? Or Так, you згодны. just pleased to see me? Атрымліваецца ж у яго ў гэтай частцы ёсць рознае адзенне, вопраткай можна розна карыстацца і ну так як браня і выгляд будзе змяняцца. То бок гэта варыянт гэтай вопраткі. Так. Полезли ўніз. Ну, паспрабуем зараз. Мы ж захаваліся, правильно? Гэта што? А, яшчэ адна трывога. Паспрабуем на выхад, паглядзім, ці мы будзем голыя ў наступнай місіі. Калі будзем голыя, ну тады праблема. Калі не, то прыйдзецца вяртацца увогуле да той вежы, дзе наш рыштунак знаходзіцца. Для тых, хто толькі далучыўся, альбо проста не ведаеце, што ўвогуле за стыкс і што ў яго за справы. Стыкс гоблін. Адзіны гоблін, які ўмее размаўляць. Гэтая падзея лепей пра першую частку гаварыць, на яе зараз не будзем канцэнтравацца, і спойлераў я паспрабую вам не пакінуць. Вось. Пасля першай часткі мы жылі сваім жыццём і насалоджваліся тым, што ўсе думаюць, што гобліны проста тупыя і іх бясконцая колькасць. Самі жа мы кралі розныя рэчы. Майстар, злодзей. Але ж тут такая справа. Нас падмануў адзін з цёмных эльфаў, і мы пажадалі пайсці па яго кроках. Гэты цёмны эльф, у яго быў кварц, вельмі асабісты, чысты кварц магічны. Так, ухце, чаго ён? Доўга будзеш так стаяць? Асабісты магічны кварц. Мы пайшлі за ім у самае логава цёмных эльфаў. Яго, гэтага цёмнага эльфа, пра якога я зараз гавару, яго ненавідзяць самі цёмныя эльфы. Ну, не ведаю дакладна. Ён нешта зрабіў там, не памятаю дакладна, у чым праблема яго, але гэта не важна. Оп, доўна. Зараз як бы так скокнуць і не памерце. Яго ненавідзяць свае жа і пераследуюць. Мы жа так апынулася, што калі мы шлі, мы даведаліся яшчэ некалькі кавалкаў. Мы даведаліся, што цёмныя эльфы знайшлі спосаб, як забіць усіх гоблінаў. Ну як, спосаб іх кантраляваць, як лёгка іх перамагаць. Нам-то стыксу ўвогуле пофіг на сваіх астатніх гоблінаў, не яго праблема. Але ж апынулася ж так, што яшчэ трэба ж кварца здабыць гэтага цудоўнага, таму што нідзе ён такого не спрабаваў. І гэты кварц, адзінае месца, дзе яно вырошчвалася, гэта была каралева, там павучыная каралева гэтых цёмных эльфаў. І гэтая павучыная каралева, пачвара такая, памёрла, калі мы забралі ў яе, ну там, паспрабавалі забраць у яе кварц. З-за таго, што яна памёрла, нас будуць, яна ж багіня, яе літаральна толькі за тое, што з ёй нешта здарылася, нас заб'юць, нас цёмныя эльфы ўсе шукаць будуць. І вось зараз мы спрабуем збегчы. Трошки разбіліся. Оп-оп-оп, яны ідуць сюды. Ёсць. Спадзяюся, арыштунак нам вярнуць у наступнай місіі. Sure stinks in here.
Landrin, you need to wash those socks more often, girl. Скажите мне, что мы зараз нагим не будем. Блін, треба було прочитати брифінг, бо я докладно не пам'ятаю наш наступний крок. Збегли ми, добре. Праз нейкую вёску пробраться. Вось, раштунок вернули. Бо я не думаю, што гульня вельмі разлічвала на тое, што мы пролезем і не будзем карыстацца вежай увогуле. Але дзякую гульне за опцыю. То так магчыма. My lovely gear. I missed you so. А, вось зараз я на яго I've каментую. never been big on nudity. And it's got nothing. О, блін. Гэта была хуткая смерць. That's it. Game over, man. We're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Зараз яшчэ раз... Блін, не гаворыць, што мне патрэбна рабіць. Давайте зараз місію паглядзім. Місія. Выбрацца на свежае паветра. Бла-бла-бла. Забраліся ў куфар. Вяртацца ў Тобін, горад, з якога мы пачалі. Але патрэбна нам туды транспарт у вёсцы Вілдаран. Блізка да таго месца, дзе мы выбраліся. Адзіная праблема, што гэтая вёска звычайна з'яўляецца хабам трафіка гоблінаў. І тут знаходзіцца шмат паляўнічых. Людзей і дворфаў. Добра. Трэба быць асцярожным, каб нас не забілі, але ж гэта не цёмныя эльфы ўжо. And it's got nothing to do with the size of my blade. Good. Let's get out of here quick. I can't wait to breathe some fucking fresh air. Так, а ці ёсць, можа, тут паблізу адразу нейкі токен, які я магу забраць? Добренько. Потом як мы наверх полезем. Яшчэ раз проверяем. Токенов до холеры, Олеж. Ух. Давайте, не туди скокнув, треба ось так. Там нікого нема? Не бачу. Не бачно. Добре, новые магчымасці. Што б нам такого ўзяць? Мы пакрыху развівалі клона, але я нешта не так і не скарыстаўся. Перараджэнне. Давайте працягваць далей клона гэтага мацаваць. Так. Вось так. І... так, стелсовое клонирование. Стык становится небачным, калі ён кантралюе свайго клона. І клон становится небачным, калі выпадае з-пад контроля стыкса. Вось гэта цудоўная мне падаецца магчымасць. На наше супер праходжанне без бачнасці. О, вось коканы гэтыя. Робім. Мы можем зараз кидаться сваім клоном, куды-нибудь яго закінуць. Мне падаецца нават туды, куды мы самі залезці не можем. Трэба будзе паспрабаваць. Давайте захаваемся зараз. Вось ты. Ну, у прынцыпе, ну, магчыма куды-нибудь закінуць гэткім чынам, але не тое, каб нешта надзвычайнае. Можна з высокай, з вялікай вышыні, мне падаецца, яго так кінуць, і гэта спрацуе. Я захаваўся зараз, давайте паспрабуем. Ага, ён просто знік. А калі так? А, ну і вось. Давайте назад, бо два гэта занадта. Вітаем, это Егорый. Правые? У чаце один токен. Дзякую вялікі за токен. І як у нас справы? Мы спрабуем выбрацца на свежае паветра ўжо. Мы занадта доўга былі сярод цёмных эльфаў. Wars. Great. Talk about your perfect escape routes. Get into Thoban by boat or airship. Well, I get airsick and seasick too, so it's gonna be multicolored fun either way. There's an airship from Thoban
berthed at this loading dock. Talk about a lucky break. Угу. Ось гобліни. Ah, shit. Dwarf. That's all I need. Uh-oh, I better be careful. He can smell me 1,000 miles away with that huge hump. Ммм. And it's clear he doesn't like goblins much. Дворф будуть проблеми, вони можуть почути гоблінов. Ау. Ну що з нами буде? Going back to Thulban. We'll be airsick or seasick. У нас вибір. Альбо лодка, альбо корабель. Ну, у сенсі, льотаючий корабель. Мені подобається льотати, тому вибір такий собі. Можна токени пособирати? Їх усього я 3 бачу у гэтым баку, 3 у гэтым будинку і 2 у гэтым. Тримується гэта ўсё. Давайте токени позбираем. Послухаємо, чим яшчэ люди розмовляють тут навокал. Потопим? Не-не-не, это іншая гульня. Between these dark elf freaks, who are all ready to tear the eyes out of anyone who steps out of line, and these drunken dwarves whipping their axes out at the drop of a hat, I can't wait to get the hell out of this village. It's full of madmen. Me too. But the goblin market is really booming. Just be patient a little longer, and our purses will soon be full of coins. Добре, усі тут паляўнічаюць в основному на гоблінаў. Яшчэ даволі не цёмна тут на вуліцы. Давайте подберемся бліжэй трошачки до нашага токена, за яким ми сюди прийшли. What was that? Оу. Мы вельмі заўважныя. Так, токен літаральна пад намі. То бок мы можам саскачыць. It was nothing after all. Мы можам тэарэтычна саскачыць і адразу залезці пад стол. О, блин. Не удало. Не-не-не-не, отшипися. We're okay now. They're all dead. You are dead. No, I'm dead. You'll be out getting laid soon. Wait, lean in closer to the screen. Maybe not. Добре. Ён зноў разгарнецца ў бок. У гэты. Не? Не бачыш мяне? Добра. Давай-ка. А можешь пайсці куды-небудзь, калі ласка? Так, мы бачым там крокі. Вось той пайшоў. Давайте хоть поп'ем бурштына. Няма чого робіць. Oh, that's the good one. Ён літаральна не збіраецца нікуды ісці? Ну давайте тады з небачнасцю. Оп. Мінус 1 бурштын толькі для гэтага токена. Дзякуй вялікі, Рэгана. Так, у нас застаецца апошняя фласка бурштына. Больше не будзе. Мы можам зрабіць, мне падаецца, было бы дзе. Я бачу 2 токена ў тым баку, давайте туды. Гэта мне атрымліваецца патрэбіцца праз ту вяроўку пралезці. Гэта мы можам. Зараз зробім. Ну, ласка, упадзі. Такой. Оп. Не-не-не-не-не-не. А дзе там сабе па сваіх справах, калі ласка. Дзякуй. Лезем. Тут няма нічого. Nothing to report. Ёсць трошки. Зараз захаваемся. Это мне спотребится.
Дякую всім. Покидаєте різні речі тут корисні. І вяровка повинна бути ось вона. Один токен повинен быть литерально здесь под нами. Ось он справа. Угу. Ось там і. Іди опошний. Так, ось один под нами і один справа. Добре. Давайте знайдемо, як туди забратися у хату. Наприклад, ось так. Один токен. Зрозумів, тут зараз ось він вийде з гэтага боку. Ідеально. Користаємося гэтым. Но, ти куди став? Халяра, ти тебе дочекаєшся. Це велика гульня? Не, не вельмі. Ну, адносно. То бок яна праходзіцца перша частка і другая частка, кожная з іх прыкладна на 20 гадзін. Може 15. Залежыць ад таго, як праходзіць. Ну, стыль праходжання. З-за таго, што я праходжу на незабойства нікога і калі магу, вось як зараз, збіраю розныя прадметы, токены гэтыя, то яна можа падрасцягнуцца трошки, то бок это будзе мае 20 гадзін. Мы зараз дзесьці ў другой палове ўжо па сюжэту. Прыкладна, я не памятаю дакладна ўсе падзеі, таму не магу сказаць. Так, а тут праход... Это адзіны праход у той пакой? Не могу поверить. Гэта не тая гульня. Каб тут быў толькі адзін уваход. Сур'ёзна? Гэта літаральна? Это выглядае так, быццам бы гэта рэальна адзіны уваход. Да ну, сур'ёзна. Ну добра. Оп. Не ідзі сюды. Я возьму, забяруся вось так. Там не бачна ніякіх уваходаў. Будем сядзець тут, чакаць, пакуль ён надыдзе, і адразу просто пролезем у гэтыя дзверы. Амаль заўважу. Wow, Styx! Опа. My favorite talking goblin. А ти що тут робиш? What are you doing here? And you, Ephron, you old scumbucket. Please don't tell me you started selling goblins now. Now, listen, Styx. I can explain everything. You disappeared from Thobin, and you were my best mercenary. I was lost without you. I did what I could to survive without a real partner like you to ensure activities. You're gonna get an infection if you lick my ass any harder. However, I'm willing to let bygones be bygones if you take me back to Thobin. With pleasure. Just free me and get back the ownership title to my airship from the sweet. Випадково так атрымалася, што гэта тое, што мне можа дапамагчы выбрацца. Ён капітан лятучага карабля. Ён можа дапамагчы нам выбрацца адсюль. Нам трэба толькі доступ яго, ну, расклад, карацей, да карабля яшчэ здабыць. Ну, давайте ўжо, раз такая справа. Як удала мы зайшлі за токенам. Come on, move your ass now. Well Нешта done. We'll meet under цікаве the inn. адбувалася. Be quiet there. We can't do a thing without the title of ownership. Looks like we're not leaving Wildoran anytime soon. Watch out. The place is crawling with dwarves, and given your smell, they'll sniff you out in no time. What's more, I heard the dwarves talking outside the inn about something that could help you. І што б яны там мерковалі? What the hell is wrong with my smell? Добра. Новыя квесты. А дзе ахоўнік? Цудоўна.
Запоўніць будь тут. Паназіраць за дворфамі было бы добра. Праход яшчэ скрасці. Ну давайте за дворфамі. Ён сказаў, што дворфы абмяркоўвалі штосьці, што можа нас зацікавіць. Давайте даведаемся, што дакладна яны там абмяркоўвалі. Так, дворфы, так, 45 метраў. І скрасці праход. Пропуск, праход. Дзе? The skiff is here. There's no sign of a sailor to take me to Thoman. Let's see if I can get lucky Вось and яна find лодка. somebody. Там яшчэ нейкі запіс. Ну, да ладно. Мы сюды увогуле з-за токенамі прыходзілі спачатку. Я бачыў 3 токена у цэнтральным будынку. І выглядае, я вось бачу 2, вось і 3. Один недалёка ад гоблін. Ад дворфаў. Ужо загаварвацца пачынаю. Толькі пачатак стрыма. Поехали. Оп, незаўважненька, незаўважненька, незаўважненька. Нас ніхто не бачыў. Забрали патрэбныя нам рэчы. Опа, пачуў. Нас пачуў дворф. Блин, да паглядзець за дворфамі, да дворфы ж мяне не пачуюць. Давайте дачакаемся, пакуль пагроза знікне. Там дворф наш шукае. Можа ён гэта яму грошыкі за гэта далі, каб ён не заўжаў, як вязень забірае. О, блин. Лазастыя вы. Don't scare me, Daddy. Did you stream that? I want a percentage on your best goblin death compilation. Так, добра, не зусім атрымалася, як хацелася б. Вось, дворф нас пачуў. Это каб зда, я не ведаю, па тыпу, пасачы за дворфамі, паназірай. Цудоўна, як мне гэта зрабіць, калі яны чуюць гоблінаў? You're as stupid as an empty beer mug. Those humans were reaching for their money bags. Why tell him that they smell worse than the rotten carcass of an orc? All these humans have noses. How can they survive for so long in such a system? Yes, but it was the perfect discreet, moment to sell our formula to those fools. Well, it's safe and sound. Холера. Worried, old dog. It's Dwarfen. safe and sound in my room. What's more, I didn't sleep all night with the snoring of the captain right beside me. Maybe they're deaf as well as having no sense of А. І што? І што такога яны сказалі, што мне можа дапамагчы? Мне трэба адчапіцца ад гэтых дворфаў. Дворфы, чуеце? Дапамажыце мне з гэтым. Так, там есть проход. Дворфа тут я не бачу. Надеюсь, он там... Я спадзяюся, там ён з ніжняга паверха не прыйдзе да мяне паглядзець. А то якія прыгожы. Добра, крадзем. Ёсць, гэта праход наш, які праход, які праход? Пропуск, які нам Yeah, he's completely shit-faced.
He'll help me to get to where I need to go later once he sobers up. Угу. Варіант для лодки. Можна карацей скрасці капітана і данесці яго да лодкі, і ён нас адвязе куды нам патрэбна. Потым калі прачнецца. Добра, цікавы варыянт, але ж я тут не за гэтым. Што гэта? А, добра. Не патрэбна. Дзе? Токен яшчэ адзін. Не, мне падавалася яшчэ ён у гэтым будынку ёсць, не? А, вось. Поблизу. Так, я чую там руки знизу, я так разумею. Мы можем неяк праз верх неяк? Праз... А, вось бачу. Треба толькі знайсці, як туди забрацца. Капітан? Я спадзяюся, у вас все будзе ў парадку. Так, это вуліца трошки. І мне патрэбна вось літаральна ў суседняе. Угу. У гэтым пакоі нікога няма. І мы можам закрафціць, вось чаго я шукаў. Адразу робім 2 шклянкі бурштына. Бо ён нас амаль скончыўся. A formula for an odor-concealing potion. Could be very useful for slipping under the noses of these damn dwarfs. Literally. Формула, якая можа схаваць наш пах. А я магу яе? Вось ён. Добра, падыдзе. Робім 3 таких, каб праслізнуць міма дворфаў. Капітана мы браць не будзем, бо мы праз карабель лётаючы выбірацца будзем. Так, і тут атрымліваецца, я не бачу больш нідзе. Блин, нейкая адчувальнасць мышкі ў гэтай гульне у першай частцы яшчэ нармальна, у другой вельмі слабая. Я не ведаю, чаму ў мяне гэта самае яшчэ мой геймпад не ловіць, але вадзіць мышкай трошки задзяўбывае. Я толькі рухаў раблю. Там гоблінаў забіваюць нешта. Так, добра. У нас засталося... Колькі у нас токенаў можна яшчэ сабраць? Дзе тут праходжанне нашае? Я не разумею. Было ж... А, на escape, мне падаецца. Вось, токенаў. Можна сабраць яшчэ 6. Але ж на гэтай лакацыі іх не 6. Менш. 1, 2... І, каб вы разумелі, я гляджу, бачыце, ось белая кропачка там. Ось там закрасла, я зараз рухаюся, яны застаюцца яшчэ. У мяне ёсць, я падвысіў сабе магчымасці, і зараз я на ўсёй мапе магу бачыць гэтай токены. За іх даюць дадатковы досвед. Калі збіраеш. Ну так, я бачу толькі 2. Ну добра, пашлі за імі. Гэта рэцэпт мыла? Літаральна так. Асабістага. Оп, атрымалася. Там дворф. Я магу скокнуць неяк незаўважна. Дзякуй. Нічога не бачу. І нічога не бачу. Это ветер. Угу. Вось он токен. Это ахоўнік нешта там піша. І потым адыходзіць. Оу. Не-не-не-не-не-не. Халера. Там дворф пройшов. Просто двери отчинились. Самостойно.
Цудоўна, ёсць. Срэбраную ўзнагароду ўзялі. І атрымліваецца апошні токен вось там, і мы можам адпраўляцца на летаючы карабель. Галоўна, каб нас дворфы не заўважалі тут. Не-не. Я заўважу адну сумную рэч. Пах цалкам знікае толькі ад карыстання гаспадарчым мылам. Сур'ёзна? Так, вось там. Мне падаецца, гэта я неўдала забраўся. Трэба з вуліцы яшчэ далей прабрацца ў суседні будынак, нешта гэткае. Так, наступны будынак. А, хто нас заўважыў? Ўжо нас пабачылі. А дзе там? Ні халеры. Нам трэба ўніз. I wonder why they want them alive. For me, the only good goblin is a dead goblin. I don't care, as long as they keep on paying these prices. I even wish we didn't have to kill the ones who escaped from captivity. It's orders, but there's no risk of that happening here. The dwarves guard this zone. Так, мы далёка ўніз забраліся. Зараз прыйдзецца выбірацца па-новаму. Вось там гобліны паўсюль. Яшчэ ёсць. А я магу іх выпусціць? Просто па прыкалдэсу. Это зусім не абавязкова, але ж весела. Вось яны на гэтай тэрыторыі. А давайте выпустим гоблинов, просто потому что мы можем. Оп-оп-оп-оп. Там один охотник есть. Ну, это же брама повинна быть некие рычаги, которые отчиняют, правильно? О, блин. И это литерально той момент, когда я спустился. Так. Дворф. Ты сярод гоблинов зараз, тому ты пачуў нешта. Так, тебе просто падалося. Где тут можа? Вось она. Чыняется тут. А вось і брама. Ну. А что один тупить? Гоблины сбегали. Разбирайтесь. Будем шукать, как выбираться назад. Так, я тут могу. Не подалося? Так, глядите, я пропустил один. Я продают по крамах? Не ведаю. Я, калі шчыра, яго не шукаў гаспадарчага мыла. Ну, А чаму яны мяне не заўважаюць? Яны ж пачуюць мяне, то не? Карацей, я не сачыў, то бок не шукаў іх спецыяльна і неабходнасці не было, бо, ну, неяк не было неабходнасці ўвогуле. Так. Полезу вверх. Далеко я могу так добраться? Оп, забрались. Адсюль мы можем вось так. І трэба знайсці яшчэ шлях яшчэ вышэй. А вось тут уже дворф. Альбо не, альбо гэта не дворф. Не, гэта чалавек. Лезем далей уверх.
І мы ў бяспецы. Ёсць. Усё. Ой, яшчэ дворф, халера. Так, знайсці Эфрона, гэта наша сябар. І як да яго трапіць? А, я ж прапусціў адзін. Так, чакайце-ка, вось там. Вось там адзін токен, які я прапусціў. Яго таксама забярам. Ты пойдзеш? Добра. Стаіць такі прыгожы. Рассеўся. Вяровачка. Хоць сюды. Толькі не гаварыце мне, што ён зараз падыдзе да края, такі, о, вы паглядзіце, які цудоўны гоблін. Давай, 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 дворф, сыходь. Эй! Трималося. Мы живі. Эфрон аж ну там. Эфрон, ти чому туди забрався? Навошта ти так со мною? Ой-ой-ой. Не гляди. Ай! Шанцує мені просто. Так. Далей, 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 далей. Эфрон, Эфрон, Эфрон. Как до тебе добраться так? Ён там аж на унізе. І у мяне няма ні бачнасці. Тому калі мяне заўважыць, то ўсё. А, блин. Серьезно. Где он там был? А, вось он. Блин, я думал, я уже слышал ён. Не проверяй бочки. Так, там дворф. Трошки речі корисної, але ж... Эфрон, ты все ще унізе. Есть на Аллегро. Добро. Добывать не буду. Але разъем. Так. А что, ниже нельзя? А. Вітаю, Фрон. Як твоя справа? Perfect. There's a chest we're loading for Thoban. Hide yourself inside, and I'll get you to your destination. What? Добре. Another chest? Ще один куфар. It's becoming like a theme in this game. Ага. І ти мені пропонуєш ось туди сховатися у яшчэ одному куфары. А, з Украіны. А, ну калі гэта тавары з Украіны, то ніяк. Нічога дзіўнага. Бо я тут і пельмені звычайныя, а не пірогі знайсці немагчыма толькі сярод украінскіх тавараў. Добра, мы зараз забяремся на гэты карабель, сядзем у куфар і паляцім у свой торбен. І спакойна будзем сабе жыць, праблем не ведаць. А як да? Сюды. Есть дворф.
Оп. Я ж спадзяюся, на гэтым караблі няма дворфаў. Я магу вось... вось гэты куфар мне і патрэбны. Гэты спіць там, таму можам спакойна просто скокнуць і схавацца ў куфар. Ёсць. Come to sunny Korengar. Visit its charming prison. Enjoy a stroll through its delightful torture gardens. And learn new and unusual ways to die from its psycho high priestess, Thoban. I'm coming, baby. Maybe you should become a tour guide. Go easy on the chummy stuff. I haven't forgotten that you're involved in trafficking goblins. Добра. Своим сябрам, можна сказаць так, адпраўляемся назад. Але ж не павінна быць усё так проста. Мы раззлавалі літаральна паўсусвета. Ну, кабзда. Сховішча наша ў Тобіне, з якога мы гульню самую пачалі. Ужо прайшло некалькі тыдняў, як ён навяртаўся ў Тобін і працягваў рабіць тое, што звычайна робіць. Рабаваць і забіваць. Хелідрин таксама дабралася збегнуць Коранагара, у ёй атрымалася ўсё, але ёй прыйшлося пакінуць яе карабель там, у Корангаре. Капітан Карнажа знайшла нашае сховішча у Торбіке. І яна нам яна ж абяцала, ну як, мы патрабавалі за супрацоўніцтва дапамогу ад яе. Ёй ж заплаціць трэба. И бы лепей заплатить. Where is my amber? Где бурштин? Soldiers made off with the loot. Fucking deserters. Fucking quats. Put on a dress. The inns are always short of whores. Arlock and Grabjack stiffed us. End of story. Where are they? Why? You want to question them? I'm guessing that the amber is long gone. I'll start with some good old-fashioned revenge. They've gone into smuggling in Thoban. Perfect. For once it's on my patch. Добра. Абяцаны нам бурштын, які я нам абяцал даставіць. Яе, ну, сябры, яе сябры тут усе адзін аднаго вельмі любяць. Яны супрацоўнікі, калегі, скралі ўсё. Ну, у нас не будзе бурштына, але, ну, і інфармацыя у нас насамрэч, у нас не тое, каб шмат чаго ёсць. Яна прапанавала, яна нам нічога не прапанавала, мы просто возьмем і трошки адпомсцім тым, хто забралі бурштын. Ось. Чаканняў няма ніякіх. Каму нельга карабель на харызме скрасці. Я думаю, у Стыкса бы ўсё гэта атрымалася. Капітан Стыкс. Так, я нават не ведаю. Мне не вельмі падабаецца дрэва талантаў у другой частцы, бо для майго стыля праходжання, ну, тут не тое, каб ёсць што-небудзь шмат карыснага. Вось, калі мы не бачныя, мы не робім ніякіх гукаў, так што мы можам бегчы і не будзе нічога чуйна. Гэта цудоўна. Так, будзем распаўсюджваць нябачнасць яшчэ. Гэта ўжо не хапае нам на гэта. Просто неабходнасці няма, і літаральна. Я і так спраўляюся. Так, ну добра тады. Хелідрин, поехали. Яны задумались з цёмнымі эльфамі. And used it to take over leadership of the guild. Well, it looks like heads are gonna roll. Hey, a new career opportunity is opening up for you, babe. And if you're a good girl and help the city dump all its quartz, I may even decide to forget part of your debt. Styx, I would gladly give you my airship, but I had to leave it in Korengar. It's all I've got left. The fuck am I gonna do with an airship? Find some valuable stuff that fits into a pocket. I'll take that off you gladly.
And don't ever mention Korengar again. I've scratched that city off my vacation list. One of these traitors is hanging around the Queen of Spades. Добре, йдемо шукати їх. Просто побег с Коронгара, ей пришлось покинуть свой корабель у темных эльфов. Бла-бла-бла. Пакуль не было два былых яе супрацоўніка, Грэбджэк и Арлок, скарысталіся магчымасцю и узяли под контроль гильдию Карнаж. Ну, это гильдия, якая займаецца забойствам гоблінаў. І у прынцыпе гэты Карнаж, і яны з'яўляюцца тымі, хто кантралюе гэты горад. Яны не толькі скралі наш бурштын, які нам абяцалі як узнагароду, яны прывезлі кварцавую зброю у Тобін. Кварцавая зброя дапамагае лёгка спраўляцца з гоблінамі. Дагэтуль гобліны былі вялікай праблемай, але з кварцавай зброяй это аніякая праблема. Это вельмі лёгка. І тады гэта было, калі раней гэта было цудоўнае месца для гобліна, то зараз яно пераўтворыцца проста ў нейкае пекла. Quartz weapons. I'll have to be careful. Зараз кожны прыдурак будзе насіць гэтую зброю. Kingdom of Thoban. And Styx will take out the trash. Знайсці Грэбджэка, знайсці Эрлака і атрымаць сабе чысты кварц. Давайте проверим, токены ўсе пазбіраем. Я можу по дорозе. Так, у нас ці ёсць дзесьці паблізу яшчэ нейкі, каб я не сышоў адсюль, потым мне апынулася, што дзесьці тут ляжыць яшчэ адзін. В самом пачатку. Ну, выглядае, што не, можам ісці далей. Так, аглядаем, я бачу адсюль. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. И все? 7, 8. Добро. Пошли. Нічого вельмі патрэбна тут няма. О, ён тут за нечым. Пачакайце-ка, як я не заўважыў яго. Ось, ёсць. Где там? О, у цемры лепей бачна. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ага, ну атрымліваецца, я вось 9 здабыў. 10 і 10. Атрымліваецца так, это ўсе 10, якія можна сабраць, мы зараз бачым. Yeah, but that's done with. Now I'm filling up my pockets capturing goblins. And your old captain, the giant. What happened to her? We haven't seen her since Arlok and Grabjack imported the quartz weapons to Thoban. Shame. She knew how to drink. And when it comes to respect, she earned way more of it than these two idiots. Абмяркоўваюць якраз такі здраду. Але яны нават не ведаюць, чаму знікла капітан іх. Добра, што тут цёмненька у гэтым горадзе. Збольшага. Так, вось туды. Давай, ты, отойди. Можешь отойти, калі ласка? Будь ласка. Ну. Упс. А дзе токен жа быў літаральна на гэтым месцы, на гэтым стале, не? Ці я зараз помыліўся.
А гэта не токен. І гэта не токен. Ці ён? Я зараз саскачыў, а гэта нівогуле не патрэбна было. Што? Давай, адыдзі. Уже халера. Так, добра, а дзе ён тады? А, вось. Сур'ёзна, гэта токен, ён жа... Ён трошки багнуў, праваліўся скрозь стол. І я не вырашыў, што гэта ён. А! Малюпаў. Ну, тут мы другі раз у Тобіне, і кожны раз тут ноч. Так што я лічу, што тут заўсёды ноч. Это ж логічна, правильно? 100% ночи. Пакуль што. Закуткоў розных хапае, вельмі лёгка перабірацца. І яшчэ можна схавацца паміж зялёных гоблінаў, якіх тут носіць да халеры. Ёй, забралі. Талісманчык з намі. Будем далей шукаць. Так, на гэтым паверсе няма. Ну вось атрымліваецца, тут паблізу тры нейкія. Мужик, слухай, толькі не глядзі сюды. А? А! Ух! Я так і планаваў. Так. Вось у гэтым доме павінна быць. Як у гэты дом залезці? Нават у нас ёсць слова Darkness. Так, так, усё складваецца адзін да аднаго. Не назовут же яны просто так гульню пра нешта пра цемру, калі ў ёй не будзе цемры, правильно? Дык што ж такое? Як туды трапіць? А, праз вакно вось гэтае. Ну, не в окно, а двери. Захаваемся вот так. Захаваемся. Яны там повесили двух нешта чалавек. Здоўненька, як у іх тут весело. Так, далей токены. Чысты кварц мы таксама забярэм. Я бачу, я пропусціў трошки. Токен нейкі. Я не ведаю, он блізка ці далёка. Ось там. Ось в этом доме. Подается, там есть где пролезть. Альбо подается. Так, подалося. Не, нікого нема. Не кричи там. Уже окна ні одного адчыненага няма. Зараз 100% знайду месца, дзе можна вылезці з гэтага ўсяго. І не. Рэальна няма, гэта ўсё, што ёсць. Ну, добра. Выходим отсюда. Нельзя. У. Нас амаль заўважылі. Maybe it was nothing after all. Ён рэальна прыйшоў вось увесь гэты шлях адтуль з хаты і каб праверыць. Ну,
Нам толькі лепей. Зараз простое место, дзе ён быў, і пролезем. Знайсці грэб Джека, ён там дзесьці ўнізе. Давайте ўжо за чыстым кварцам сходзім. Чысты кварц гэта такая рэч мясцовая. Яна нават мацней за бурштын, як наркотык. Оп! Блин, я літаральна захаваўся перед гэтым. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Глядзіце ён. Не глядзі. Мне не падабаецца. Так вось. Гэты чысты кварц, ён мацней нават за бурштын. Бурштын сам па сабе такая наркотычная штука, якая мае магічныя розныя эфекты. І чысты кварц яшчэ мацней. Вось ён кавалачак. Яны там нешта абмяркоўваюць. Як бы мне тогда іх бліжэй падабрацца, та? The other day, with the quartz weapon, I got 3 goblins to kill each other. Are you stupid or what? You've got to bring them back alive. Dead, they're worth nothing. Yeah, I know, but I just couldn't resist. It's so sweet to watch them die after all they've done to us. And it's weird that they want them alive. What do the Dark Elves do with these greenskins? У мяне ў I самого don't пытання, know, навошта and I яны don't ім give a жывыя. damn, as long as they pay us. At these prices, I'll send them cartloads of goblins with pillows glued to their asses if they want. У сэнсе, а якую частку мы контенту мы пропускаем? Bizarre. О, блин. У прынцыпе, на гэтым самым, ну, ёсць контент, ёсць на забойства. Ну, па тыпу, ёсць магчымасці на забойства, але ўсе дыялогі якраз такі толькі праз нябачнасць. Вы зараз, напрыклад, мы падслухалі іх абмеркаванне. What the? What is it now? Breaking this would be bad. Блин. А як можна гэты кварц тады здабываць так, каб яны не пачулі? Як гэта ўвогуле магчыма? Нават з нябачнасцю. Яны ж чуюць, як голосна гэта адбываецца. Бочкі званы... А, гэта, ну... Я праходжу не толькі па стелсу яшчэ без забойстваў, але, ну, не ведаю, так, ёсць. Гэта праблема ўсіх стелсаў. А тыпу асабісці тых стелсаў, якія спрабуюць. Што з ім не так? Вы паглядзіце на яго. Прыдуркаваты. Ну реально, що нешта не ў парадку. Ён мне падаецца, ён звыкнуў трошки. This is so. Now breaking this would be bad. Nothing to report. Maybe it was nothing Пам. after all. Ён заўважыў, што нешта здарылася з кварцам. Nothing to report. А, перадумаў. Нічога дрэннага. На жаль, нябачнасць без нягучнасці. Вось, не даглядзеў стыкс. Калі ўжо магію, так зусім магію. Так, вот што на нас страцілі. І ў гэтым баку не засталося ж так? Я забраў там усё. Мне падаецца усё. Вось гэтыя 2 ёсць. 3, 4, 5. А сабраў я 5. Ну так, гэта ўсё павінна быць. Любы стелс, які прапануе адразу 2 механікі і забойства і абсалютнага ціхага праходжання, ён мае такую праблему, што па тыпу ты можаш нешта не пабачыць, калі выкарыстоўваеш адно з праходжанняў. Вось, увогуле, ну, ёсць тыпы гулін, у якіх ты ў любым выпадку прапусціш час контенту. Вось. У стелсах мне падабаецца праходзіць вось. Зусім ніхто не бачыў. Ніхто не бачыў.
Нікого не забілі. То бок, літаральна просто прадметы зніклі. Ой, упс. Я не веду, што ён тут. Ніхто нічога не бачыў. Нешта здарылася, ніхто нічога не ведае. Я нават асасіна першага, другого так і праходзіў. Ну там, дзе гэта была хоць прыблізна магчымасць. Вядома, што Assassin's Creed не падыходзячая серыя для такога стыля. Але вось як ёсць. Так, давайте-ка. Мы даволі даўно пяском не карысталіся. What bizarre. Ой, паглядзіце, што там адбылося. Яны ж запаляць яго, мне падаецца, назад. Ага. Запаліць няма чым, так? Nothing to report. Ну просто затушыўся. Ну бывае. Оп, вось гэта было ўжо занадта нагла. Я думаў, ён такі, ну... І халера згін. Як падалося? Зараз я наглядзець той кут, на якім ён мяне бачыў апошні раз. Так, а нам трэба ўніз, так, да нашага знаёмага Грэбджэка. А як нам туды трапіць? Магчыма, вось так. Яшчэ ніжэй. Ё-моё. Угу. Калі кагосьці дзесьці шукаць яго, то я так разумею тут. Давайте. Прабярэмся, паслухаем іх. І? Што я павінен зрабіць? Я ж ужо тут. Я думаю, яны пачнуць размаўляць там, нешта гэткае. Не? Вы не будете нічога рабіць? А вы не адшмурылі? Ой, ой. Нервозна. Трошки. Так, Так, по хаце сваёй хаджу. Ну што я павінен зрабіць, каб даведацца, дзе Грэбджэк? Літаральна ж передо мною. Дзе там? Тут жа павінен быў быць ахоўнік, не? А вось ён. Кожны раз, калі я літаральна не магу кагосьці. Што я павінен зрабіць? Што я павінен трыгернуць, не? Ну, мне падаецца, нешта скрипт зламаны просто. Бачыце, вось тут месца само. Ты ж ё-моё, порвалося вас тут. Можна, калі ласка, не? Можете разыйціся? Просто бліжэй туды падабрацца, гэта як? А, вось ён і быў. Гэта зараз пачварна атрымалася. Бо я літаральна быў з іншага боку праз вакно мог яго пабачыць. Падыдзем, зараз прыйдзецца выбірацца зноў. Блин, што ж такое?
Йдемо за ним. Ні, ось він. Он тут ходить. Моя задача його забити. Як я його можу забити тут? Він нечим користається, може нечто уронити на його. Угу. Ну, тады адзін варыянт, які застаецца, гэта вось літаральна яго пачакаць, пакуль ён зайдзе ў гэты асабісты пакой. Упс, Served his last drink. упс. Let's take his card. That's it. Game over, man. We're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Я використав незатішене забойство. Я не пам'ятаю, на що його треба натискати, бо я забойствами не займаюся. І у мене нема нічого на забойство. Гэта Галіна ўвогуле ў моих талантах, яна адсутнічае. Ага. Не, я зрабіў затішнае забойство. А як я павінен? I'll never get used to that. Я могу? And here is that son of a bitch grab Jack. I never saw the Queen of Spades so empty. You ask me, he don't know how to run this gambling den. If he was to disappear, I doubt anybody would miss him. A legend would make a much better barmaid. Не-не-не-не. I thought I heard. Зразумеў. Наш клон не можа забіць кагосьці, ён можа толькі пракантраляваць. Here is that son of a bitch grab Jack. I never saw the Queen of Spades so empty. You ask me, he don't know how to run this gambling den. If he was to disappear, I doubt anybody would miss him. A Эй, legend would я make тут. a much better barmaid. Ты згарні увагу, калі ласка, не будь таким. Нешта я не прызвычаюся, ну, я не ведаю тактыкі. Каб вы разумелі, ёсць магчымасці клона паставіць на тое, каб ён... Ну, у першай частцы была магчымасць паставіць клона, каб ён быў у пастку рабіў. What was that? Be on your guard. Something's on the loose. Блин, там не толькі ён заўважыў, але яшчэ адзін. Maybe it was nothing after all. А ё-моё. I thought I saw something. Вам падалося ўсім. Let's try to stay sharp. Два чалавекі, блин. Nothing to report. There's an intruder. Keep your eyes open. Трывога была, не? Не, не была. There's an intruder. Okay. Да ё-моё. Давайте загрузимся, бо яны неяк Is that son of a bitch дзіўна grab адрэагавалі на Jack. нас. I never saw the Queen of Spades Я so карыстаюся зараз тым, што гоблін, ну я зараз сабе небачнасці панарабіў розныя са сваім клонам. disappear, I doubt anybody І would вось я miss бяру, him. A такі legend хоп, would make зрабіў a гук. much better barmaid. І ён такі, а што ж там такое адбываецца? Пойду пагляджу. Maybe it was nothing after all. Ага, два разы ён ужо нервуецца. And here is that son of a bitch grab Jack. I never saw the Queen of Spades so empty. Блін, яго б выманіць, гэта нейкае дзіўнае месца для яго забойства. Я адчуваю, што мне падаецца нешта пра... ну, прабагала проста. Much better barmaid. Цішне забойство давай.
This soak has served his last drink. Almost makes me want to raise a Тук-тук. toast. Не бачно. Let's take Кинули. his carnage badge. He don't need it anymore. Добренько. Вось мы ад яго і пазбавіліся. Схавалі. Першае забойство за ўсю гульню. Ну, акрамя каралевы там гэтых паукоў. А! Нас выратавала, ведаеце, што зараз? Фу! Я наладзіў сабе такую рэч, што клон, якога я стварыў, калі ён там сядзіць дзе-небудзь, калі я паміраю, то я перасоўваюся ў гэтага клону, то бок я магу зрабіць нейкае рашэнне ўзяць і проста памерці дзе-небудзь, ну па тыпу просто вяртацца назад, перарадзіцца ў сваім клоне, то бок можна, напрыклад, узяць той же кварц, памятаеце, так, паставіць клон дзесьці ў бяспечным месцы, і калі я адпраўляюся кудысьці ў тупік, напрыклад, і забіраю патрэбную мне рэч, я магу перарадзіцца на свайго клона. Я гэта не вельмі карыстаў, бо зноў жа і так справляемся, чаму навошта рабіць нешта яшчэ дадатковае, базовым механікамі ўсё робім. Але ў мяне ёсць такія магчымасці. Так, трэба уверх лезці назад. Ёсць. Где там наше зелье? Здоровье. That really does add life. І яшчэ можна адразу выпіць табе бурштына. Цудоўненька. Я могу неяк выбраться наверх? Ну. Я так разумею, вось праз эту вяроўку і далей мой план, мне трэба план зрабіць. Ай, ну сур'ёзна, там дзесьці застаўся гэты самы токен. Ну што я ўжо, я ж не буду прапускаць яго просто так. Літаральна я быў каля гэтага токена. Ён там унізе. Вось. Мне 2 крокаў не хапіла. Есть. Есть. Тоненько. Расследим вверх. Надеемся, что не зауважить. А далей? Праз браму, так? Але ж праз браму мы можем. Я так разумею, толькі праз правы край. Бо я больше шляхоў не бачу. 1, 2, 3 токена, так? Так, 3 токена. Опс. Не гляди на нас уже. Такі ўжо. Чапіся. Все по ранку. Навучыся стрелять. Научились. You realize using the controller with your feet's not gonna gain you an achievement, right? Этот охотник там. Ну, в принципе. This is comfortable. Not. Ну, хто з вас? Хто зауважив уже? Почалося. Алера. Did you stream that?
I want a percentage on your best goblin. Так, самое непрыемнае месца. Мне літаральна прабрацца скрозь гэтую сцяну. Я не памятаю, як я прабіраўся ў першы раз. Мне падавалася, гэта было лёгка неяк. Зусім бескладана. Можа, яны зараз просто ўсе размешчаны не вельмі ўдала. І таму гэта складаней. Можа, я не замарочваўся. Блін. Ой, да, халера. Let's make a deal. You stop killing me, and I won't tell anyone what you... Там, карацей, вось гэта месца, куды я спрабую трапіць зараз, гэта вось там. Вось там можна залезці кудысьці ўверх. Мне падаецца, там я і магу прабрацца далей. Бо іншых варыянтаў я не бачу. Пайду пашукаю. Блін. Можа іх да халеры, ну. Можа зараз наскрозь пройдзем. Well, of course you know. That nut who tried to bump off Grabjack. And what? The loony's dead, right? No way. Grabjack shut him up down below. Who knows what he's got in mind for him? The prisoner they were talking about seems to have a grudge against Grabjack. Угу. Hey, we got something in common. Ёсць нехта, хто супраць Грэбджэка, але якая мне розніца, калі я яго ўжо разабраўся з Грэбджэкам? Так, я спрабаваў прайсці наскрозь, каб скараціць сабе, скарот сабе знайсці. Але атрымліваецца нейкая халера. Так. Не зусім на тое, што я разлічваў, але падыдзе. Лезем уверх. Ну, неблага. Захаваемся вось тут. Каб не трэба было абыходзіць зноў усё. І зараз па вяроўцы з вяроўкі скочым вось сюды. Толькі пройдзе гэты ахоўнік. І потым туды. Вось там забіраемся. Але ж... Ну так, атрымліваецца, што там хутчэй за ўсё на самы верх могу трапіць. Альбо не. Альбо я сам сабе прыдумаў. Ну, не скочыш так, не? На самы-самы верх не атрымаецца. Падывусь так. А далёка я так могу лезці? Блин, мне падавалася, што праход быў значна прасцей. Я упэўнены, што я неяк... Ё-моё, забраўся. А проход тут ё? Калі ласка. Я неяк усё іду і іду, і оно... Гэты проход усё не скончваецца, не скончваецца. Так, ну, астатняе пакінуў. Там ёсць ахоўнік. Это не праблема. Яго зелі лячэння, наколькі я разумею, так? I always liked the guild. Its corruption, its methods.
But with our luck importing quartz weapons, business could get tricky. It's time to clean things up. I prefer Haledrin as master of the guild, and me as master of shadows. Так. Ерлок десь там. Мы зараз зробім так, каб... Калі мы пазбавімся ад Эрлока, а гэта будзе галоўнае зараз у гільдыі, а нам Стыксу больш падабаецца, калі сітуацыяй кіруе Хелідрин, бо яна больш ну, сей, тады гэтая ўся канструкцыя больш карумпіраваная, і ён можа ўсё яшчэ заставацца сабой. Нічога для гэтага не патрэбна мяняць. Так, а дзе токен? Зноў я токен пропусціў там дзесьці. Альбо гэта ў мяне пакуль доступа не было. Чого там нема? Не глядзі. Зараз за токеном пойдем. Нам трошки мы пропустили. Nothing to report. Глядите. Все вы такие, блин. Возьмите и поглядите просто на меня. Ну? Икс? Во, знайшов. Атрымліваецца один тут и один там. Гульня? Гульня? Гэта не прыкалдасна зараз. Я зараз не могу падняць прадмет, таму што каля токена ляжыць яшчэ шкляначка, якую мне... Алера. Зараз придется выкинуть шклянку только для того, каб... Вось зараз я змог адно падняць. Бзда. Яна больш замоваздатна. Так, з Хелідрин атрымліваецца ўсе справы для Стыкса, гэта ідэальна. Яны займаюцца забойствам гоблінаў, Стыксу пофіг на гоблінаў, галоўна, каб яго не чапалі. Яго яны і не чапаюць. Усе шчаслівы. Усе танцуюць, усе разыходзяцца ў свае бакі. А яшчэ зараз дзіўная рэч, вось зараз гоблінаў чамусьці цёмныя, мы ўсё яшчэ не ведаем, навошта цёмныя эльфы збіраюць цёмных гоблінаў. О, цёмныя эльфы збіраюць гоблінаў. Темных гоблинов неких збирают, я сам придумал себе новый лор у гульни. Hey, I hear there's an Easter egg that gives you the address of the level designer who put that freaking hole there. Кто эту дюру тут покинул, а? Так, Эрлок. Як до тебе добраться? Ну, зручнее все. Это скокнуть ось так. И скокнуть ось так. Это минимальная... Ого, как всюду трапить на этот бок. Але ж. Вот великая заля. Разными людьми. Там два чоловіки розмовляють, але мені слухати їх не обов'язково. Оу. What the? Уф. Двері ніхто чинив так дивно, як. Nothing to report. Ніхто нічого не бачив. Вам подалося. Так, ну, я згубив просто собі адмичку. Ні на що літерально. Тут літерально... Тут... У гэтым боку что-нибудь есть? Кроме гэтага стола. Угу.
версіі няма нічога. Я літаральна просто працягваў свае сабе адмычку. So what's the Earl? Arlock is the new master of this nest of thieves. He controls everything that goes through the guild's airships and takes a handsome cut in the process. With this fucking quartz, he's gonna make a bundle from trading goblins with the dark elves. Блин. It's time for him. Зауважує. With this fucking quartz, he's gonna make a bundle from trading goblins with the dark elves. It's time for him. Будь ласка, ніхто не глядіть сюди. Early retirement. And one less more. Let's take his carnage badge. He don't need it anymore. Я могу ніяк його підняти отсюда і викинути? Ну, придется разбираться, як есть. Что там, кто там? Не звертаю уваги. Упс. Я так не глядзіў гэты бок. Тут дастаткова цёмна. Ха-ха-ха. Maybe it was nothing. Huh? Чого гэта было? Гэта тебе падалося. Справа зараз толькі ў тым, куды схаваць цела. О, блин. Я, конечно, не подумал, что там гэты чалавек усё ж таки мае вочы. Не тое, што ты чакаеш ад чалавека, што ў яго вочы ёсць, так? Оп! Ты таксама. Чаму вы такія глядзіце вачамі сваімі? Быў варыянт забіць яго праз вакно і выкінуць яго адразу, але не атрымаецца. Блин. Мне просто перацягнуць яго вось на вуліцу. О. Алера. Шукаю месца, куды я магу скінуць гэты труп. Хоць куфр бы які даў. Далі бы. Juicy bit of information on that mug Finley. There's surely a way to make some money from it. Finley? The fat rat who counts his coins in the office upstairs? Yeah, I saw his wife, Elmidia. She was shagging old Arlok last night. It seems that she sent him loads of love letters, which he keeps in his hiding place behind the counter. Stone the crows. If ever Finley finds out, he'll do for Arlock. So Arlok is boffing his accountant's wife. Мгм. Love. It's a real gold mine for a romantic. Блин, а я магу зараз загрузіцца. Зараз я знайшоў шлях, як... Так, гэта аўтаматычнае захаванне, гэта хутка. Давайте... Далёка. Зараз зазірнем, дзе маё захаванне. Так, яшчэ раней. Вось гэта. Вяртаемся на, можа, 5 хвілін назад. With this fucking quartz, he's gonna make a bundle from trading goblins with the dark elves. А, блин, навошта я гэта зрабіў? Карацей, я буду... Не я яго заб'ю. Arlok is Блин, boffing. ё-маё. Зараз, дзе яна там? 36, вось гэтае хуткае захаванне, вось тут павінна быць. Карацей, план такі. Fucking quartz. Мы не будзем яго забіваць. Яго заб'е яго жа бухгалтар. It's time for him to consider early Таму што retirement. даведаецца, што ён заліцаецца, яго жонка заліцаецца да... Жонка бухгалтара. Заліцаецца да вось гэтага Арлака. Трэба толькі, па-першае, гэтую чутку пачуць зараз, пайсці туды і пачуць яе вушамі сваімі.
Блін, не трималося. What is it now? А, блін. Від вас не дочекаєшся. I thought Я сподівався на тембру. Добре. Ти... Чому попередній раз це спрацювало? Осторожно, бо хоч просто вельми далеко треба. Я зараз небачністю скористаюся. Трошки. Ну. Просто я, знаєш, і каштую ще, я складав на медь. На самий крайній випадок треба користати. I got a really juicy bit of information on that mug Finley. There's surely a way to make some money from it. Finley? The fat rat who counts his coins in the office upstairs? Yeah, I saw his wife. Давайте зараз покурюємо трындять. She was shagging old О, Arlak last пересталися night. бурштаном, каб його більше запас був. Sent him loads of love letters, which he keeps in his hiding place behind the counter. Stone the crows. If ever Finley finds out, he'll do for Arlock. So Arlok is boffing his accountant's wife. Love. It's a real gold mine for a romantic like me. If I can find one of those lovey-dovey letters in the hiding place he talked about, I could bring down Arlok without getting my hands dirty. О, блін. А хотя это важно. So Arlok is boffing his accountant's wife. Love. О, що, він просто в окно пролез? Romantic like me. If I can find one of those lovey-dovey letters in the hiding place he talked about, I could bring down Arlok without getting my hands dirty. Oh, what a heartbreaker. Добре, гэта ідеальна, але... Дзе? А, вось там знаходзіцца. У сэнсе там унізе. А чаму унізе? Яны ж гаворылі пра нешта зверху. Ну, по типу... Я не зразумеў іх. Я думаў, што бухгалтар будзе зверху, таму што яны згадывалі, што хтосьці там... А, ну вось, той пакой, пра які гаворка была, сэнс якога я не бачыў. Зараз і сэнс яго стаў зразумелы. Ёсць. Арлака нам забіваць сваімі рукамі няма неабходнасці. Просто бярем. Ну? Стикс, не рабі так больше. Ты меня пужаешь. Anybody there? Ну? Глядите, мы там. Ух. Адреналин. Да... Ты яшчэ ў гэтае вакно будзеш глядзець, так? Бу. Ужайся, бягі адсюль. Ратуй сябе. Anybody else? Ты... Там гэты адзіны ахоўнік. Вось ён мяне і заўважае кожны раз. Ён літаральна, ён ходзіць самым неўдалым чынам. Да маскітныя сеткі трэба. Было бы карысна. Альбо ты пра рэальнае жыццё. Бо камароў зараз просто да халеры. Просто ў Варшаве яны людзей чапляюць на вуліцах і уносяць кудысьці. Так. Так. Ідзе? Ага, хованка. І ось яна хованка. Таку я не заўважыў дагэтуль. І токен. Perfect.
signed by the hand of dear Finley's wife. Arlock, my handsome secret love. Blah, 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 blah. Finley has a tiny dick. Blah, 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 blah. Your gorgeous member fills more than my thoughts. I hope Finley likes reading poetry. Так. Добра. Зараз размясціць гэты ліст ад жонкі бухгалтара на стол гэтаму бухгалтару, каб ён пабачыў. І ён сам прыйдзе разбірацца з гэтым Арлакам. Ды мне падаецца, я літаральна захаваўся зараз перад тым, як ён мяне заўважыў, не? Не-не-не. Станься незауважным, калі ласка, Стикс. Блін. Стикс трошки камар. Ды, каб ён яшчэ такім незауважным быў. Who put that freaking hole there? Хто гэтую дзюру туды паставіў, а? Прызнавайцеся. Так, уверх, уверх. А можа, блін, можа я зараз неправильно зрабіў, можа. Так. Давайте, чакаем. Не трэба спяшацца. Я спяшаюся. Все будзе ў парадку. Галоўнае не спяшацца. Оп. Бачыце? Я спяшаюся. Что он атрымліваецца? Вітаю. Блін! Глядзеўся он там. Добра. Атрымліваецца. Вось гэтае зараз поўнік. Перастане глядзець уперад. Трошки адыдзе, я скокну наверх. Better get a move on to finish all this paperwork. If I get home late, I'll get told off again by my little Almedia. Блін, я ж паклаў тобі. Ех. The Broken Hearts column greets you. I may be greedy, but I also know how to play Cupid. What's this letter? Давай, давай, давай. It's from my Almedia. Arlock, your huge manhood fills more than my thoughts. Bitch! That son of a whore, Arlock! Stinking rat! I'm bleeding like a pig! I guess Oops. you could say he looks moved. Так, ён павінен будзе разабрацца сам з Арлокам. Ужо без нашых ніякіх учынкаў. А я тым часам, гэта наша помста гэтым двум за тое, што яны перахапілі наш бурштын. Інтрыган, так. Амаль атруцілі. З першым так удала не атрымалася. Я бы першага забіў без ось гэтага ідыятызма, калі б яго можна было атруціць альбо нешта такое. Чакаем, пакуль Арлак памрэ. Вот там зараз разборкі будуць. Я, на жаль, туды прабрацца, каб паглядзець, мне будзе складаненька. Але я так разумею, выбраў мне не шмат. Трэба ўпэўніцца. У яго ўсё атрымалася. Дзе там? Ну там доўга будзе бегчы? Бо зараз мне Арлака прыйдзецца самастойна забіваць. О, прыкалдасна будзе, калі ён проста заблукае на гэтай тэрыторыі. Правильно, дзе ён?
Дзе? Куды ён падзеўся? Ён выглядае так, быццам бы... Ну, ён жа нікуды не ідзе, значыць, ён чакае, пакуль да яго дабярэцца гэта. Хутчэй за ўсё, ну так гульня працуе. Ну, рэальна. А, бачыце, ён там стаў. Бо гэты з'явіўся і проста захрас. Зараз давайте. Я так разумею, мне з іншага боку трэба падысці, каб трыгернуць гэта ўсё. Нешта, вось пад канец гульні, у першай часткі такога не было. Першую гульню прайшлі і ніякіх праблемаў. Другой быццам бы трошкі недапаліравалі пад канец. Нейкія дзіўныя сітуацыі атрымліваюцца. Ён там стаіць, ён натуральна каля ўходу стаіць. Так. У нас не хапае трошки бурштана. Можна падабраць, зараз на стале стаіць над намі. Ну? Вось он. Вось гэты хлопец павінен яго забіць, Эрлока. І триггер не спрацоўвае. Цікава. Але ранейкая. Ты збіраешся сёння, не? Што мне зрабіць? Упс. Ну добра, разбирайся, забивай меня. Я не упомню, что мае сенс перезагружать. Ну, паспрабуем, можа. Але ж, блин, нешта неприемно. Можно просто за ім пойсці, то бок не... Ну, вось он тут будет стоять зараз. Давайте пошукаем, где там захаванне. Так, 49. Автоматичное захаванне. Заглушка так. Пасля смерти з найлепшая увогуле. Зараз мы пойдем просто за ім. Ну, мы не пойдем нигде есть обыходить, мы просто возьмем пойдем. What's this letter? What? It's from my Omidia. Arlok, your huge manhood feels more than my thoughts? Bitch! That son of a whore Arlok! Stinking rat! I'll bleed him like a pig! I guess you could say he looks moved. Як хутка побег, а? І ось зараз ён унізе захрас, так? Літаральна вось ён прибег імгненна сюди. Я не упомнил, что мне рабіць з гэтым. Ну, по типу, я разлічваў вельмі на забойства ад яго. Ось он стаіць там унізе. Ось он прибег увесь шлях. Атрымліваецца нейкая халера. Ну, придется Арлока старым добрым забойством забивать. Ось таким. Я нагадываю, что зараз будет конец голосования. А у топе у нас находится Pentiment. Это значит, что когда скончится голосование праз 4 хвилины, то Pentiment будет пераможцай, и мы будем завтра протягивать гулять у яе. Мы зараз находимся у ёй ужо які трэці стрим мы прайшлі, гэта будет 4-й. Мы разбираемся забойством барона. Мы даведаліся даволі шмат. Про гэта лепей буду падрабязней на самім стриме уже по Pentiment распавядаць. Але у нас альтэрнатыва. У нас заўсёды забываю Wizard. Як яны? Нешта там бридж-брейкеры? Не так? Зараз бы хутка гляну.
Так. Tactical Bridge Wizards. Гэта групоўка чарадзеяў, якая займаецца тактычная гульня по типу XCOM, але з чарадзеямі і вінтоўкамі са сваімі унутранымі жартамі. І што ты будзеш рабіць? Яшчэ ж лакацыя такая не вельмі лёгкая для праходжання. По типу, дзе не скокнеш, там паўсюль ворагі. І сваім пачуццём гумара. Так, я на другім месцы і даволі блізка. Так што паглядзім, хто яшчэ пераможа, але ж нагадую, што галасаваць і прасоўваць яшчэ магчыма, у вас ёсць апошнія 3 хвілінкі. Другі тыдзень гуляеш? Я вось дачакацца не магу, калі яна на пятнічны стрым можа трапіць. Ой, я не ведаю. Мне настолькі напружвае зараз тое, што літаральна не спрацаваў просто скрипт. Вось ён зараз стаіць там. Нам придется зараз гэта ўсё вырашаць самастойна. А павінна было спрацаваць так, без нас. Нешта дзесьці скрипт зламаўся і магчыма. Ой, ну сур'ёзна. Ён магчыма зламаўся яшчэ раней. То бок я ўжо нічога з гэтым не зраблю. Може, давайте паспрабуем шклянку нейкую кинуть. Ось так, наприклад. Зараз яны може перезапустить їх логіку. Арлак нават не перасунуўся нікуды. То бок ён захрас у сваім скрипце. Той таксама захрас у сваім скрипце. Зараз адусюль прыйдуць людзі паглядзець. Ну так. А за гэтага нам прыйдзецца зараз забіваць яшчэ аднаго персонажа. Ну, таму што там літаральна Эрлака зараз глядзіць яшчэ адзін. Альбо можа нешта прыдумаць. Зараз паглядзім. Можа нешта атрымаецца. Ідзіце дадому. Паглядзелі добра. А, так сур'ёзна гэта зноў. У меня есть желание просто позабивать всех в этом покое уже. Апошние 30 секунд голосования. Опа. Можно зараз его отпустить? На гэтым узроўні было абодва галоўных персонажа, якіх трэба забіць, яны абодва паводзяць сябе дзіўна. Яны літаральна тусяць у адным месцы і ходзяць туды-сюды, то бок яны іх няма нейкага цікавага патруля. О, вы глядзіце, пайшоў далей. Ён тут ніколі не хадзіў дагэтуль. Мне падаецца, яго адпусціла. Давайте-ка, хоп, пераможца наш Пентамент з 27 500. Давайте я пакуль... Было ў мяне некалькі разоў, што я забываўся гэта зрабіць, але ж мне трэба зараз перанесці гульню ўніз у самы. Так, ёсць. Pentiment у нас атрымлівае зараз 0 балаў. На першым месцы апынулася зноў Tactical Bridge Wizards і амаль наганяе Hylix 2. Гаворку? Я так думаю, што гэта гаворка пра Squirrel with a Gun? Так. Tactical Bridge Wizards на першым месцы. І зараз я яшчэ вам аднаўлю адразу, каб не патрэбна было чакаць. Захавалі. Ёсць. І пачынаю галасаванне далей. Ёсць. Галасаванне можна працягваць далей. А мы паспрабуем, спадзяюся, зараз Эрлак спрабуе самазабіцца там.
Паглядзіце на гэтых прыжуноў. So, Finn, how are the accounts? Is there enough to pay for a cargo of drink? І вось зараз я не магу пасачыць, што яны там размаўляюць. І нават паглядзець не магу. Оп. One less moron in the world. And don't Ладно. anyone say that I never did any good. Let's take his carnage badge. He don't need it anymore. О, сур'ёзна, я павінен зараз яго забраць, калі ён там ляжыць? Ну, добра. Выбар невялікі. Ну, пачувае. Это тут класіка. Well, it won't bring back my amber, but at least it allowed me to let off some steam. Let's go find Eledrin and tell her that the guild is looking for a new leader. Добра, разабраліся. Гэта была літаральна помста. Мэта ўсяго гэтых двух забойстваў была толькі адпомсціць за тое, што яны пазбавілі нас ад нашага бурштына. Так, Squirrel with a gun. Вавёрка з пісталетам. Ёсць. Давайте зараз наш план вяртацца назад, але мне падаецца, мне літаральна не хапае аднаго токена. Я нешта ўжо нават не думаю, што мне нешта згубіў мне настрой гэты Арланд, які не жадаў паміраць аніяк. Давайте просто вяртаемся назад. Я магу просто пайсці. Не, ёсць нейкі шлях. Хуценька назад. Я не ўпэўнены насамрэч, але давайте паспрабуем тут. Почекаем. А, я могу тут праз низ пройсці, ў прынцыпе. Падаецца. Альбо вось так. Там соскочыць няма будзе дзе. Добра, униз. А, можна праз низ тут. Давайте. Идем праз низ. Добре, що тут дворфов нема. Давай, иди. Не перешкоджай мне. Я не ў самым удалым месцы, бо мяне бачна адусюль. А типу, я настолькі заўважна зараз перасоўваюся. Зараз давайте куды-нибудь у больш цёмнае месца пойдем. Ой. І вось мы амаль у самым пачатку. А, вітаю. Вось цябе я чакаў. Я думаеш, з усіх варыянтаў, дзе ён мог стаяць, а ён там можа стаяць у розных месцах, ён набраў рэальна тое самае, дзе мяне можна заўважыць. Так, ідем. Я нейкі гук чую з гэтага дома. Быццам бы радыё. Дзіўна. І там яшчэ зачынена і закалочаны вокна ўсе. Дзівосненька.
Так, мы амаль вярталіся. Вельмі вось глядзіце, наколькі цікава зроблены ўзровень. У адзін бок я шоў невядома колькі, назад вяртацца увогуле проста паскакаў трошки і ўсё атрымалася. Рюдрин, я амаль дома. Чекай мяне. Ёсць. Стыкс пазбавіўся ад паразітаў Тобіна і па імёнах Грэб, Джэнк і Эрлок. І з гэтым адчуваннем ён вяртаўся да Элідрин, якая чакае яго ў сховішча. Пазбавіўшся гэта, яна можа зноў заняць сваё месца над гільдай Тобіна. І Стыкс можа гэтым скарыстацца. Забарона выкарыстання кварцавай зброі ў горадзе павінна быць першым рашэннем ад новай главы гільдыі. І гэта ўжо пазбавіць яе ад часткі доўга да Стыкса. Eladrin! They're dead! Oh, shit. Халера. A talking goblin. It's him. Знайшлі ўсё ж таки. And what do we do with the giant? I've got an idea. Гэта павінна было дарэна скончыцца. Нагадаю тым, хто можа прапусціў. Цёмных эльфаў мы раззлавалі тым, што мы забілі іх бога, літаральна. І вось яны да нас дабраліся за гэта. Гэта яны, цёмныя эльфы, распаўсюджваюць крышталі і крышталікі. Гэта чысты кварц увогуле паўсюль і зброю супраць гоблінаў. І чамусьці яны збіраюць гоблінаў жывымі. Невядома навошта яны даюць... Яны самі даюць гэты чысты кварц і купляюць гоблінаў якіх, то бок бескаштоўна, яны проста аддаюць. Наце, лавіце гоблінаў, калі ласка, толькі плаціце нам за іх потым. Таму бонус для ўсіх. Акрамя нас. You should never have killed our queen. In so ugly a body, there flows of blood so pure and ambered. The trial of passage is the symbol of the strength of our people. The elders will be there to ensure that you are worthy. Each successful trial will earn you an insignia. Once the insignias are set here, only then will the door open. Our queen's assassin will be an offering to the survivors. You will have the honor of drinking his blood. Dwarf piss tastes better. Less calories, too. You are children. Become adults. If I ever get free, you'll be regretting a lot more than just the death of that. Няўжо нас выратаваў зараз адзін з гэтых? Better be careful and keep a low profile. The only way out is behind that huge gate over there. Карацей, што зараз адбылося? Яны збіраюцца зноў зрабіць свае ўлюбёныя забойствы адзін аднаго. І мы яшчэ як галоўны прыз. Я ўсё ж такі, я так думаў, але не быў упэўнены яшчэ, калі мы знайшлі сховішча бурштына, што яны забіваюць гоблінаў дзеля таго, каб даставаць з іх яны забіваюць гобліну, каб атрымаць бурштын, магічную субстанцыю з іх. Таму што гобліны увогуле зроблены, амаль зроблены з яго. І справа ў тым, што ў гэтым сусвеце не тое, каб шмат бурштына засталося. Раней бурштын здабывалі ў міравых дрэў, але, я так разумею, альбо апошняе, альбо адно з апошніх было знішчана ў першай частцы. Хтосьці гэта зрабіў. Так, само здарылася. Так, я толькі не разумею, што я павінен рабіць. Выпрабаванне зрабіць эльфійскія, каб выбрацца адсюль, пакуль яны там яшчэ рыхтуюцца.
Я так разумею, что так. Ну, добре. Бла-бла-бла-бла, скончить розные випробування. A cave troll. They have a cave troll. Are you fucking kidding me? Так, у них есть тролль. Don't feel too confident about this trial. How am I gonna open the gate? Of course, there are these pressure plates on the ground, but that seems too obvious, right? Навошта гэта? Магчыма, сутнасць гэтага выпрабавання ў тым, каб троля заманіць на гэтыя пласціны? О, вітаю. No, it's the Emperor Damocles. As for you, I'm surprised to find you in one piece. Яна ўсё яшчэ тут жывая. So, big girl, is it getting cramped in your little box? Getting out of this cage is child's play. On the other hand, if you're bored, you could get rid of the troll. And in return, I get what? Your gratitude? Would you prefer a kiss? Yeah, not so much. Guess I'll stick with the gratitude. Так, позбавиться от тролля. Чым я пазбаўлюся там? Я натисну на абедзве платформ, іх больше? Яшчэ. Можа, яшчэ одна ёсць? А, вось тая. Гэта чыніла браму. Добра. Але я не разумею, як ад троля пазбавіцца. Адчыніць вось гэту платформу ў цэнтры можа? Нейкім чынам. Як я павінен ад яго пазбавіцца? Я тут понаціскаў ужо ўсё. Давайте, может, тады ўверх просто заберемся и потом придумаем. Okay. Прийшли. Still got Пробування. 5 of these things to collect. I guess the guy who carves these tiles must make a bundle between those that get lost, and those that end up in the depths, and those that the youngsters keep as souvenirs. He must have quite an order list. Я не разумею, а што я павінен зрабіць з тролем? Гэта выпрабаванне хавання, ну, па тыпу хавацца ад троля, пакуль мы не знойдзем таблічку эту, ну, там, пацверджанне нашага праходжання выпрабавання, і гэтыя самыя эльфы будуць займацца тым, што будуць праходзіць гэтае выпрабаванне. Ну, ўжо не будуць, бо мы раней гэта зрабілі. Так, пазбавіцца ад яго. Пласціны мы націснулі, цэнтральную частку гэта не адчыніла. Зверху на яго ўраніць няма чаго. Просто не існуе чаго скінуць на яго гэткага. Каб ад яго пазбавіцца. Можа, трэба нешта адчыніць па тыпу гэтых хованак. Яшчэ аднаго троля на яго выпусціць, каб яны адзін аднаго забілі. Таму што навошта гэтыя тады турмы? Так. Можа, гэта потым прыйдзе неяк? Я не разумею. Можна яшчэ праз верх тут хадзіць? Цікавоста колькі, а? У варыянтаў, да, халеры, мне падаецца, зламаць, ну, па тыпу праходжання можна просто ў розных камбінацыях. Я зараз у першую дзверы просто зайшоў, якія мы трапілі на вочы. Але ж ад троля як пазбавіцца? Блін.
Зноў жа, што я? Чат, я можа нешта відавочнае пропускаю. Там вось зялёныя яшчэ не наши саюзнікі па тыпу сядзяць. Давайте, может, да іх пойдзем. Так, а вы хто? Гобліны. Адчыніце, гэта не бачу я. Просто не бачу ніякай магчымасці. А, вось. Угу. Это літаральна яно. Вось. Не заўважыў. Ну все, чакаем, пакуль ён пройдзе. І ён зараз уляціць. Упс. I was gonna say, this is how I get rid of big, smelly turds that stick to my ass. But there might be children listening, so fuck that for now. Лідарин, виходь. I thank you, Styx. I won't forget this. I'm counting on it. My airship should still be laid up in Koringa. І корабль повинен бути у Корангарі. Any way of getting out of here interests me. See you later, tough guy. Добре, нам допоможе вибратися відсюди. Але яна ўжо її доўг до нас. Яна повинна просто невідомо колькі. Так, добре. А, вибратися було ось тут. Ёсть. Валера. Ну что, давайте уже уверх тогда полезем. Ось тут проверим, что у нас тут у этих эльфов. Там занимайтесь своими справами. Оп, яны заўважылі. А гэта можна ўраніць яшчэ і эльфа тут. Добра. А навошта мне гэта ўсё? Цікавыя веды, не веду навошта. You stop killing me, and I won't tell anyone what you did with that apple pie. I thought I was sick. Добра, паглядзелі, што ў версія не вельмі карысная гэтая штука. Ідзем ставіць эмблемку нашу першую. Ёсць. Працягваем далей выпрабаванне. А, ну вось. Можна... Гэта на выпрабаванне, я так разумею, як частка ўвогуле папярэдняга. То бок можна пралезці было просто з іншага боку. А, пачакайце-ка. Тут нейкія сімвалы адзначаныя. Чарапы. Дрэнна, атрымліваецца, тут павінна быць. Вітаю, Нернурэм. Позна, ды не вельмі позна. У нас ёсць, мы зараз праходзім выпрабаванні цёмных эльфаў. Бо цёмныя эльфы, яны зрабілі выпрабаванні для сваіх, а не для нас. Мы павінны былі стаць узнагародай, бо мы-то павінны ў забойстве іх каралевы. І ад гэтага яны не вельмі шчаслівыя, толькі яны не ведаюць, што я зараз, каб выбрацца адсюль, сам раблю іх выпрабаванне. Так. Рытуал моцы. Ага, гэта часовы праход. Цікава. Зразумеў. Адбіты. Ну што з табой будзе? Як выпрабаванне ідзе? Оп. Упс. Добра, запомнілі. Чырвоная дрэнна. У-у-у. Так, яно лётае па колу, я так разумею, гэтае святло. Хаваемся.
Не ходім на червоний колір, я вже зрозумів. А! Ви що може відбитися? Червона дренна. А на кон больше динамики, ну так. Это великая разница помеж стратегиями и экшенами. О. Давай. Оп, сховались. Так, я там бачу місце, де ми можемо теоретично прочекати світло, на от коли воно буде пролітати. Ось там напереді. У арки. Давай. Это повинно бути безпечно. Оп. Спрацювало. Так. Давайте. Так, яно проходить туди, у той бок. Я сподіваюся, тут мене не зауважить. Так, все добре. Мы ввогуле тут у бяспецы, там тут святло не повинно до нас достать, значит, это значит, что мы вертаемся на знешнее коло. Бежим тут. Так, светло. Пришло тут. А внутреннее коло... Тут мы у бяспецы. И вось мы внутри. Так. Я сподіваюся, гэта ж не часово будзе зараз. Не зачините мне там двери. Давай. З'являйся. А, я ж могу вось так. Я бачу. Можна... Ёсць дзе зачапіцца ўвогуле. У нас ёсць скарот. Звычайна эльфы бы яшчэ напружваліся, праходзілі. А, вось і табличка. Пробывание силы зроблено. Что у вас тут за звуки такие, а? Прохожусь. Ну давайте уже, забивайте меня. Боится таки себе. Dead again? Is that your controller in your pocket, or are you just pleased to see me? Так, він там пройде, а я тады проберуся. Ось, ти, коли ласка, не зауваж мене. Ах ти ж, ё-моё! Холера. Небачність. У сенсі. Яны... У іх свой унутраны канфлікт, у іх свае групоўкі паміж сабой, якія змагаюцца. Адбітыя. Я думаю, яны мяне не заўважылі. Да яны дакладна не ў парадку. Так, это новое выпрабаванне. Падчас пагрозы вось яны зноў яшчэ дзве групоўкі сустрэліся у калідорах. Стыкс увогуле ўсё адразу. Ён адразу і Більба Бэггінс, і Хоббіт, і гэты самы, і Саурон. І яшчэ каточак. І птушка, і камар, як мы сёння выяснілі. Ён там паміж сабой зноў разбіраюцца, а гэты моліцца. Новае выпрабаванне.
Так, Робі тут ёсць. Жуки гэта... Lunatic elves in full prayer mode. So how do I open the gate without attracting the attention of that crowd? Назираем за імі. А ў чым выпрабаванне? Так, веры. Выпрабаванне. А веры у вас што? Што вы правяраеце? А, глядзіце. Там не бачна ні халеры мастка, трэба сачыць, дзе жучок ходзіць. Не-не-не. Вось он пайшоў за ім. Пробую паўтарыць. Окей. То бок трэба паўтарыць, так? А... Вось он ідзе, і ён памаліўся зноў. А у мяне ёсць варыянты нейкія? По типу не робить так. Пролезть и проскочить. Шкелеты и эльфы? Не-не-не-не, гэта дзе групоўкі цёмных эльфаў. Там просто у іх розныя татуіроўкі. У адных белыя, у других чырвоныя. Так, ён зараз там моліцца. Адбіты? Зараз нам вельмі дапаможа тое, што мы бачым, дзе ён шоу. Зараз пойдзеш літаральна тут, так? Бачите? Ён не шкелет, ён просто татуіроўкі такія мае. А все равно адбітыя. Угу. Прийшов. Давай йди назад. Тихонько, тихонько. Это я заберу. Повинно быть просто, правильно? Тут будет беспечно. Ласка. Вы бачили. Так. Это никуда не збираецца, так? Таму мы павінны здагадацца, што ісці тут бяспечна. Тут таксама. Я так разумею, вось зараз можна разгарнуцца і ўлева, правильно? І гэта будзе бяспечненька. Так, двери гэта цудоўна, але давайте проверим, што яшчэ ў кутах ёсць. У адным няма нічога. Таксама нічога. Добра. Выпрабаванне веры скончана. Забіраем наши падаруначкі. Чакаем далей. Так, это вось дзе яны тут адзін з аднім змагаліся. І я зараз тады... Трэба вяртацца ў галоўную залю. О, блин. Чапіся. Hey, listen, there's no need to be ashamed. I'm not gonna tell anyone if you put the level of difficulty down. А калі ён тут атрымліваецца, я магу
Дзе ён? Ага, з іншага боку просто стаіць. Это не варыянт. Просто ідзем далей. Стало ўсё. Мне патрэбна вяртацца ў залю у вялікую. Бо ў той вялікай зале, там, дзе над праходамі. Вось зараз жоўтенька, гэта значыць, што я гэта ўжо прайшоў. Там, дзе чырвона яшчэ гарыць, то там яшчэ не скончана выпрабаванне. Давай. Летим. Так, бачу вось там один. Падаецца пакуль усё. Мне падаецца, гэты бок я поўнасцю скончыў, так? Дзе я зараз выйшаў? Не бачу. Не бачу, так. Все скончено. Тады працягваем далей. Ось так. Ух, там весело унізе. Выпрабаванне нейкі агонь. Молись далей. Ігноруй. О, блін. Мяне не бачна. Мяне не бачна. Не глядзіце сюды. Разобраліся, моліцеся. Добра. Игноруй меня. Так, мудрость. Добра, я зразумеў. Карацей, я павінен зразумець, што яны ад мяне жадаюць. Вось так бяспечна. Тут будзе месяц. Тут будзе таксама месяц. Тут месяца няма, таму... А! Уф. Подпаліла мне скуру. Пачакай мяне тут. За мной ўсё будзе ў парадку. Это было просто нечакана. Так, тут у нас таксама адзнакі падобныя. Тут будзе бяспечная вось гэта жоўтая і чырвоная ў гэтым радку. Так. Тут будзе жоўтая. Тут будзе месяц і жоўтая. В прынцыпе, усё адзін праз адзін, карацей. Жоўтая бяспечна. Месяц бяспечна. Зноў жоўтая бяспечна, і там далей павінен быць месяц бяспечны. Ёсць, пайшлі далей. Ой, не тое. Знішчыць клона. Ёсць, вярталі за яго здароўе. Бурштын, я маю на ўвазе. Так, гэта павінна быць, ну, гэта бяспечней ўжо, так? Правильно? Просто. Пустите мяне. Можно забирать клона. Зараз зноў нейкі забойства пачнуцца паміж сваімі, так? Эльфы. Я ўпэўнены, што зараз да вас прыйдуць яшчэ вашыя сябры і пачнуць вас забіваць. Это уже некалькі разоў так скончвалася. Оп. Аллера. Ды... Ой, та ладно.
Давай уже. No more threats here. I read the script, and I know we get past this. It's just a matter of time. Все в порядку буде. Я не вельмі... А, глядзіце, у меня ёсць варыянт, як прайсці гэта не вельмі напружваючыся. Вось тут. Ёсць. Ідзем далей. Серьезно, ты там так будешь стоять? Может, не будешь? Зараз літерально, калі я дойду, ён сюди розграніцца. Як ён мяне не заўважыў? Я не разумею. А, вось яны адзін аднаго там. Сяброў знайшлі. No more threats here. Яшчэ адзін. Захаваліся, добра. Захаваліся. Пролазім на новые выпрабаванні. Так, выпрабаванне смеласці. Я бачу, як хтосьці там быў занадта смелы. Почуваю. Упс. Ну, зараз у нас бурштина не только шмат, тому будем користатися просто. Так. Оп. Молодчина. You realize using the controller with your feet's not gonna gain you an achievement, right? Тады атрымліваецца, гэта будзе чаканне. Нам трэба дачакацца, пакуль гэтыя халеры засінхранізіруюцца. Бачыце, у іх розны тэмп. Чакаем, пакуль будзе синхрон, і тады прабягаем. Альбо гэта так не працуе. Окей. Можа, я нешта не зразумеў, можа трэба іншае You месца stop шукаць. killing me, and I won't tell anyone what you did with that apple pie. I thought I was sick. А, ёсць яшчэ адзін варыянт. Не ведаеце што? Зараз я пагляджу, ці можа я нешта прапусціў. Карацей, ёсць вельмі складаная рэч. Мы бярем просто і кідаем нашага клона вось туды. Халера. Нашага клона чомусь не забівае. Давайте загрузимся, бо я зараз загубіў свайго клона просто. Так, бярем кокон. Кідаем вось туды ў бяспецу. Оп. І пераўтвараемся на яго месцы. Перараджэнне. Халера. Окей. Так. Могу то же самое повторить тут, не? А, тут можна пробегче яшчэ. Усё ў парадку. Тут униз. То есть у кагосьці яшчэ таксама не атрымалася. Упс.
забрали. Ordering a double pepperoni pizza with extra cheese, please. This is gonna take time. Зараз патчим за паттерном. Упс. That's it. Game over, man. Тут не тяжко, так? You're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Ну. Ось. Було простей, так? Смелости. Ёсть. Сколько у нас засталося? Спрытность. Только засталась. Ну, спрытность это легко. Вышли тут. Спрытность павінна быць у цэнтры вось гэтай залі, у якую зараз іду. Вось там унізе. Есть у меня магчымасць неяк спусціцца? Мне не вельмі зразумела, што тут у нас. Damn it. I've always hated circus acts. Вось она. І у гэтым і сэнс, так? Я павінен нешта з гэтым зрабіць. Зусім. Я начасовую, то бок мне за абмежаваную колькасць часу трэба дабрацца да іншага боку. Разумеў. Што з гэтым токенам потым раблю? Яны у выніку за іх... У мяне ёсць 4 ачыўкі. Ну, па тыпу, за кожны ўзровень ёсць залатыя медалі, за якія ты атрымліваеш больш досведу. Цень — гэта не быць заўважаным, ну, трывогі падняць. Менш золата — гэта аніводнае. 5 — гэта... Да 5 — гэта срэбраная. І да 10 — гэта бронзавая. Калі больш, то мінус. Хуткасць — гэта ўзровень, і ўзровень звычайна гэта цэлы некалькі мап увогуле. То бок гэта, напрыклад, гэтае выпрабаванне гэта адно, але лічыцца аднім узроўнем з папярэдняй мапай яшчэ, калі мы былі ў горадзе. Гэта прайсці тады трэба, ну, за таймер 25 хвілін, напрыклад, на золата. З тым, як праходзіш вось так на небачнасць і нікога не забівае, як я зараз раблю, яшчэ 3 токен, гэта не забойства, то гэта амаль немагчыма. Ну, трэба альбо хуткасць, альбо так. І токены збіраць. 20 токенаў — гэта золата. Я на ўсе не іду, таму што гэта даволі марудна. Вось, але 10-15 на самае тое. Добра. Спрытнасць. Лёгка. Ladies and gentlemen, before your astonished eyes, I produce the 6th and Куды мне? final tile. Ось гэта? All I gotta do now is bring it to the great hall. Ось, вяртаемся, да? And boom, I am out of here. Вось. Можна выбрацца тут. О! Что тут заважу? Это мне падаецца. Так, мне дастаткова гэтага ўсяго. Прынеслі ўсе токены зараз, расставім іх, і нас павінна выпусціць. Справа ў тым, што яны тут збіраліся паміж сабой змагацца за тое, хто будзе самым крутым. Яны абажаюць выпрабаванні, у якіх усе загінаюць.
Яны яшчэ ідуць. Добра. Чым мне гэта не дапаможа. Так, дзверы адчыніліся, яны там стаяць. Шукаем, як іх абысці. Ну, в прынцыпе, толькі галоўныя дзверы, у нас жа варыянтаў не шмат, правильно. Шукаем. Ёсць у мяне варыянт нейкі. Як апынуцца ў іх за спінай. Оп, окей. Я не бачу. Нам спатрэбіцца бурштын тады. Таму што я буду зараз карыстацца небачнасцю. Альбо за спінай ўсё ж такі магчыма апынуцца. Так, мне падаецца магчыма. Трэба толькі вылавіць удалы момант. План такі. Як толькі вось гэта справа падыдзе да нас, ну не як толькі, а пазней. Вось так. Яны разыдуцца зараз. Оп. Не атрымалася так, я жадаў, але падыдзе. Whoever betrayed me in Thoban is gonna wish they'd never been born when I get hold of them. If revenge is a dish best served cold, I'm gonna shove a fucking icicle up their ass and move it sideways. Вітаю, Альянс. Тренировочная пляцоўка. Яна і ёсць, толькі з забойствам гэтых самых. З забойствамі, карацей, трэніроўка ў іх. Гэта па тыпу выпрабавання, на якім маладыя становяцца дарослымі. Вось. Яны забіваюць, дзеляцца на групоўкі, забіваюць адзін аднаго, і хто пройдзе ўсе выпрабаванні, той па тыпу лічыцца дарослым. Астатнія ўжо не існуюць. So much for glory. It's time to set sail. And that little balcony up there looks perfect. Ну так. Гэта, блин, не цэтэў здаваць. А што я павінен? Тут і выбрацца. Альянс, ты сёння рыбка? Магчыма, нават шарк? Магчыма, нават бэйбі шарк. Туду. Дзе? Як? Што? Што? Як я павінен уверх трапіць? Вось праз той бок. Ага. Мне падаецца, я зразумеў. Раз. Не глядзі да мяне, так? Іцянкі нейкія, так, яны падобныя. Вось мне трэба трапіць на тую платформу, я так разумею, толькі простыя дзверы. Блін, у іх там яшчэ жучок ходзіць. Ён збіраецца глядзець у іншы бок, не? Не выглядае. Узламваем. Я толькі адразу залез, і потым ужо гляджу, ці ёсць там нешта карыснае. Не бачу нічога. Вось толькі той прадмет, але ў мяне такіх ужо хапае. Як выбрацца? Не бачу. Блін, гэта я зараз дзве адмычкі свае згублю. Таму жуку гэта не спадабалася. Яны вельмі добра чуюць, таму як толькі я адчыню гэтай дзверы, ён адразу сюды прыбежыць. Разлаваны. Бачыце, які? Незаўважныя. Не існуем.
Зараз толькі знайсці шлях уверх. Я не бачу. І гэта дрэнна. Таму што я разлічваў, што адсюль-то я і залезу наверх. Вот зараз бачу. Атрымалася, ніхто нават не пабачыў нас. Ідзем. Вітанкі. Ужо загінулы бог гэтых цёмных эльфаў. А мы яны зараз будуць пакланяцца. Вось няма ў іх ужо больш каралевы гэтай. Finally, now that I'm back among these fucking elves, I'll be able to get hold of Haledron's airship. Not that I'm thinking of becoming a pirate or anything, but there's gotta be a way to trade that old tub in for a big chunk of amber. Come on out. Easy now. Ах Next ты ж. time, my knife will be aimed at your head and not the rope. Ах ти почвара. I'd already undone the knot. Every time our paths cross, a goblin gets it. So excuse me for not trusting. Lisrel can control creatures of amber. Oh? Yes, all. You might be an exception, but you'll always know where you are. Shit, I can forget about my hideout. I've got some leads on her huge reserves of amber. Can you just open the fucking door? The loons of the deep want to drink my blood. Давай, прапаную ўжо, эльф. Lisrel doesn't seem to like the elders. Якая справа? Вось гэты цёмны эльф, ён не тое, што каб нам зусім сябар. Ён нават увогуле наш частковы вораг. Вось, таму што ён нас падставіў дагэтуль, але зараз ён нас і выратаваў. І, ў прынцыпе, у нас агульныя ворагі зараз. У нас не атрымаецца без яго дапамогі, хутчэй за ўсё пазбавіцца ад бясконцага пераследу цёмных эльфаў. Так, з дапамогай Джарака мы выбраліся з гэтага ўсяго. У яго ёсць... У яго ёсць веды пра тое, наколькі небяспечная сіла іх святаркі для іх жа, ну, для цёмных эльфаў. Але ў асабістасці для Стыкса, то бок яна можа кантраляваць праз тых, хто карыстаецца бурштыном, яна можа кантраляваць эльфаў таксама. Яна спрабуе быць літаральна, ну, тыранам. Ну, можа так, можа пасябруемся ўсё ж такі. Параманіся, мне падаецца, гэта не тая гульня. Добра. Зараз абмяркуем з ім, якія ў яго ідэі ёсць. Давай, Джарак, скажи нам, якія ў цябе ёсць ідэі? If I got this right, the elves are consuming amber, and Lisrel is turning them into fanatical slaves. Exactly the kind of shitty side effect that I've seen before. I'd like to get rid of. The alliance with the dwarves has allowed Lisrel to obtain the amber that she's using to subdue my people. Breaking that fragile union will free them and prevent Lisrel from getting her hands on you again. All right, you got my attention. Keep talking. The dwarf ambassador is still in Korengar. Let's make it look as though Maolag was his assassin. I noticed that she carries a very nice dagger on her belt. The sacred dagger. Perfect. You should find it in her personal quarters. Once I borrow it, I'll stick it in the dwarf ambassador's back without being seen. What's your role in the story, partner? My job is to get information about the exact location of the reserves of amber. I still have some contacts in Korengar. Карацей, план такі. Мы бярэм, падстаўляем... Што плануе ўвогуле цёмная эльфійка? Яна не плануе, яна нават гэтым карыстаецца. Яна напаівае сваю расу бурштыном. Усе, хто пад бурштыном ходзяць, яна можа іх кантраляваць, дзякуючы сваім сілам.
І гэта у іх забаронена ўвогуле не карыстанне бурштына. То бок калі ты не выкарыстоўваеш бурштын, сёння не выпіў, то ты карацей заб'юць цябе. Вось. А за таго, што яна можа іх кантраляваць, атрымліваецца, што ў яе шмат рабоў проста, яна такая імператрыца. Вось. Нам трэба нейкім чынам перамагчы увогуле разваліць гэтую структуру эльфаў, бо нас не кантралююць, не атрымліваецца нас кантраляваць чамусьці. Мы выключэнне. Але ж, ну, хутчэй за ўсё за падзеі першай часткі. Вось. І у яе не атрымліваецца нас кантраляваць, але ж яна заўсёды ведае, дзе мы знаходзімся. І такое было эфект у эльфаў з першай часткі. Яны бачылі, яны чувалі нас паблізу. Таму і былі моманты, калі мы ішлі дзесьці за гэтай каралевай, іх мест не каралевай, а па тыпу галоўнай святаркай. Яны хадзілі, калі яна хадзіла, яна заўсёды неяк, калі мы былі паблізу, яна кудысьці глядзела, ну, па тыпу прыкладна ў наш бок. Хоць і не заўважала, але адчувала, што мы дзесьці паблізу. Вось, таму немагчыма для нас увогуле пазбегнуць яе, ну, вось, таго, што яна будзе нас заўсёды знаходзіць. Таму трэба пазбавіцца ад яе. План такі, мы бярэм адзін з кінжалаў, там для сярод іх святарскіх кінжалаў, і ўтыкаем у амбасадара дворфаў. У выніку атрымліваецца канфлікт паміж дворфамі, і ўжо неяк пашатнём можа іх сітуацыю. Вось. Ці будуць у нас візарды на пятніцу? Не, на пятніцу у нас будзе пентамент. Пентамент уже на заўтра перамагла, і я перасунуў яе ўніз спіса. Вось. А у пентамент у нас заўтра гэта працяг даследавання забойства барона. Барон ужо трошкі ахладзеў. Мы даведаліся, ёсць падазроны адзін з монахаў, у якога шмат усялякага акультнага, плюс, мне падаецца, мы знайшлі прадмет, якім забілі барона. Але гэта не факт. Не гарантавана, але гэта пакуль адзінае, што можа быць зброяй для забойства, і яна плюс-мінус падобна, падыходзячы прадмет. Вось. І, ну, паспрабуем, можа, нешта яшчэ даведаемся. Ягоны секс быў вельмі хворы. Так. Што я зараз зраблю? Я зараз вас далей перадам і пабачу вас заўтра на пентамент. Бо ёсць у мяне падазрэнне, што ўсё ж такі гэты монах ні ў чым не павінны. Можа быць. Трэба яшчэ паразмаўляць з ім і паспрабаваць знайсці, хто яшчэ можа быць павінны. Так, у нас чым займаецца зараз? Ватафака БЛР, гуляю ў Arena Breakout, Nine Ravens малюе, і куткі гуляюць у The Invincible, вершнік гуляе у Party Animals. Давайте я сёння перадам да Ватафака, я даволі давно не перадаваў. Я жадаю вам добрага вечара, пабачымся ўжо заўтра.